Всего человек в семье 5. Это папа, мама, 2 сыночка и лапочка, дочка. Сям'я Котик народилася ў 2006 годзе. І з таго моманту Сергей і Наталя ўсюды разам. На месцы сядзець не любяць, удзельнічаюць у розных мерапрыемствах і конкурсах. Ведуць вельмі актыўны лад жыцця. Ну, мы просто победили такое же соревнование, ну, как конкурс такой же был в Московском районе. Вот мы победили, и нас пригласили участвовать дальше. Мы репетировали, что-то меняли, воплощали свои идеи в жизнь. Ребята тоже принимали активное участие. Амаль усе каманды шматдзетныя сем'і. Кожна расказвала пра гісторыю свайго рода, сямейныя традыцыі, спартыўныя творчыя захапленні, удзел у грамадска-карысным і культурным жыцці рэгіёна. Галоўнае было падаць гэтую інфармацыю больш арыгінальна і цікава, захапіць журы і гледачоў. Арганізатарам конкурсу выступіў камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама. Яго мэта – павышэнне ролі і прэстыжу сям'і як сацыяльнага інстытута грамадства. Мы все говорим о демографической ситуации, да? И не случайно, проводя вот этот конкурс, и есть показатель того, что мы пропагандируем именно вот многодетные семьи, потому что это достояние республики. У выніку пераможцы конкурсу стала сям'я Котик з Брэста.